У пачатку лістапада Шклоўскі раён наведаў надзвычайны і паўнамоцны пасол Кітайскай Народнай Рэспублікі ў Рэспубліцы Беларусь Цуй Цімін са сваёй жонкай. Хлеб-соль вы примите с полёв нашей Шклоўшчыны, знак нашей пашаны на вас. У ходзе візіту была праведзена зацікаўленая гутарка са старшынёй райвыканкама Александром Бойко, намеснікам старшыні райвыканкама Валерыем Гузавым, начальнікам управлення аховы здароўя Магілёўскага аблвыканкама Уладзімірам Шрубавым. А таксама адбылося наведванне адкрытага акцыянернага таварыства Александрыйская. Дзелавая сустрэча прайшла ў сяброўскай атмасферы. Кіраўнік раёна распавёў гасцям з Кітайскай Народнай Рэспублікі аб асноўных напрамках работы аграпрамысловага комплексу і прамысловых прадпрыемстваў Шклоўшчыны. Александр Анатольевич адзначыў, што раён зацікаўлены ў наладжванні дзелавых адносін паміж арганізацыямі раёна і Кітайскай Народнай Рэспублікай. В своей работе и администрация района у нас основное направление все-таки социальное, в том, чтобы люди работали, имели денежный доход, спокойно могли прийти домой, зная, что дома тепло, и что они в безопасности. Вот это основная задача, которая стоит перед администрацией и развитие экономическое, финансово-экономическое развитие района. Мы бы хотели, чтобы люди приехали и вот технологию с Китая принесли сюда и вложили, и учили нас, потому что все-таки вы прошли этот этап развития Китая, когда было и тяжело, когда было все, но вы вышли уже на технологии, на новые современные, даже ультрасовременные технологии. У сваю чаргу Цуй Цімін падзякаваў кіраўніцтву раёна за цёплы прыём і адзначыў, што ў Магілёўскай вобласці з кітайскімі партнёрамі распрацавана нямала праектаў. Многія з іх паспяхова ўвасоблены ў жыццё. Ён прапанаваў у канцы 2014 года абмеркаваць канкрэтныя прапановы па ўзаемавыгадным супрацоўніцтве, у тым ліку па стварэнні сумесных прадпрыемстваў.